Наше даследаванне канцэнтруецца на даследаванні мікрапластыку і нанапластыку, на яго ўплыве на клеткі, і на ўнутрыклетачныя структуры, а таксама на біялагічныя малекулы, такія як бялкі, нуклеінавыя кіслоты, магчыма, ліпіды. Мы чуем інфармацыю, што ў тыдзень мы з'ядаем адну пластыкавую картку праз мікрапластык і нанапластык. Калі ён пранікае ў арганізм чалавеку, як ён сябе паводзіць? Больш буйны мікрапластык, ён можа проста прайсці, выйсці з арганізма і нідзе не ўзаемадзейнічаць. Больш дробны мікрапластык, які можна параўнаць з памерамі нашага воласа ці меншы, ён можа пранікаць у тканкі і ў клеткі таксама. Больш за ўсё яго знаходзілі ў печані, ў нырках і ў лёгкіх, але пакуль што як канкрэтна ён уплывае на тканкі і клеткі нашага арганізму, гэта яшчэ трэба даследаваць. Я чытала інфармацыю пра тое, што мікрапластык і нанапластык валодае электрастатычным зарадам і ён дапамагае пранікаць у клеткі арганізма. Ці ёсць якія-небудзь даследаванні пра гэта, якая-небудзь інфармацыя, як ён сябе паводзіць і што яму дапамагае? Даследаванні, якія ўжо былі праведзены, яны сведчаць пра тое, што мікрапластык розным чынам, гэта і шурпатая паверхня, і статычным зарадам таксама ён можа назбіраць на сабе розныя рэчывы, там, напрыклад, цяжкія металы ці якія-небудзь таксіны. Так, такое ёсць. Ён сапраўды можа дапамагаць ім пранікаць у арганізм. Ці ёсць якія-небудзь міжнацыянальныя распрацоўкі ці праграмы паміж навукоўцамі па даследаванню мікрапластыку? Наколькі я ведаю, інстытут фізіка-арганічнай хіміі меў такія распрацоўкі, але, на жаль, больш я не ведаю. Ці дапамаглі бы такія праграмы міжнародныя? Безумоўна, канешне. То есть нам патрэбна дзейнічаць друг з другом? Так, конечно. Нават папросту перадаваць нейкія даныя ўжо значна дапаможа.